Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі зернятки. З вами Усмішка і час казки. Где заканчивается небо? Лісяня ганялася за лісцікамі, якія падалі ўніз. Калі яму ўдавалася злавіць адзін лісцік з дрэва, падала яшчэ некалькі. «Я злаўлю все!» – склікнула яно. «Гэта можа аказацца не так-то і проста», – адказаў тата ліс. «Бо лістоў так шмат, паглядзі на іх, усе яны чакаюць сваёй чаргі ўпасці». Лісяня заглядзелася на галінкі, пакрытыя лісцікамі. «На дрэвах купа лістоў», – спяваў ён, – «да самага верху неба». Не да самага», – сказаў тата ліс і паказытаў лісяняці нос лісцікам. «Неба нашмат вышэйшае, ды і нешта іншае таксама нашмат вышэйшае за дрэвы». «А што вышэй за дрэвы?» – запытала лісяня. «Пчолы», – адказаў тата ліс. «Паглядзі». Над вяршалінамі дрэваў круціліся пчолы. «Бзз!» – гукнула лісяня. «І я пчала, бзз-бзз, узлятаю до самага верху неба». «Не зусім», – сказаў тата ліс. «Ёсць тыя, хто лётае вышэй за пчол». «Я ведаю, гэта птушкі!» – усклікнула лісяня. «Я птушка, лячу да самага верху неба!» І шумам прызямліўся. «Ці даляцеў я да верху неба? Дзе яно заканчваецца?» «Не», – адказаў тата ліс. «Ну, падумай, што мы бачым вышэй за птушак, але толькі пасля дажджу». «Гэта вясёлка!» – засмяялася лісяня. «Паглядзі на мяне, я танчу на вясёлцы, вышэй за дрэвы, за пчол і птушак. Напэўна, гэта ж ужо верх неба?» Тата ліс пахістаў галавой. «Ёсць тое, што вышэй за вясёлку», – запярэчыў ён. «А што гэта?» – запытала лісяня. «Скажы мне, тата». «Аблокі», – адказаў тата ліс. «Аблокі лётаюць высока і далёка. І глядзі, яны паказваюць нам шлях дадому». Лісяня
заглядзелася на аблокі, якія плылі па небе. «Пабеглі за імі!» – усклікнула яна і панеслася ў бок нары. Да таго часу, калі яны дабраліся дадому, сонца ўжо садзілася. «Дабранач, сонца!» – сказала лісяня. «Я ведаю, што ты вышэй за аблокі, але зараз ты зусім нізка». «Гэта дакладна», – заўважыў тата ліс. «Сонца, як і ты, збіраецца класціся спаць. А заўтра яно зноў высока падымецца ў небе. Але глядзі, ноччу замест сонца зяе месяц». Лісяня паглядзела на яркі месяц над імі. «Хоць яно вельмі высока, – сказала лісяня, – здаецца, быццам бы да яго можна дакрануцца. Дык неба заканчваецца там, дзе месяц?» «Не зусім», – адказаў ліс. «Як ты думаеш, што яшчэ вышэй, чым месяц?» Лісяня паглядзела на неба, якое пачало ўжо цямнець. «Зоркі!» – засмяялася лісяня. «Зоркі зяюць высока-высока!» Зоркі запальваліся адна за адной, і лісяня лічыла іх. «Як шмат зорак!» – уздыхнула лісяня. «Як шмат цудоўных зорак!» – згадзіўся тата ліс. Лісяня пазяхнула. «Дык, значыць, гэта і ёсць самы верх, дзе заканчваецца неба?» «Неба не заканчваецца, нават там», – адказаў тата ліс. «Рэч у тым, што ў неба няма верху». Зоркі зяюць у глыбокім бясконцым космасе. Лісяня заглядзелася на аксамітную цемру, яно адчувала цяпло і абарону, якая сыходзіла ад таты ліса. «Значыць, неба нідзе не заканчваецца», – сонна прамармытала лісяня. «Але ж дзе яно пачынаецца?» Тата ліс абняў яго. «Нябёсы – гэта як любоў», – сказаў ён. «Любоў ніколі не заканчваецца. А пачынаецца яна адразу тут. Там, дзе моя зорачка лісяня». Конец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вами. До новых казачных сустрэч!